Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. У ліку пераможцаў рэспубліканскага конкурсу «Жанчына года Беларусі» 6 прадстаўніц Віцебскай вобласці. У номінацыі за лідарства і паспяховае кіраўніцтва лепшай прызналі галоўнага ўрача Віцебскага абласнога дзіцячага клінічнага цэнтра Галіну Пузанаву. У номінацыі за выхаванне дзяцей і моладзі намесніка дырэктара Полацкага дзяржаўнага хіміка-тэхналагічнага каледжа Тацяну Шаўрову. За ўклад у развіццё духоўнасці і культуры ўзнагародзілі дырэктара Лепельскай дзіцячай школы мастацтва Вераніку Хомбак. У номінацыі за ўклад у развіццё вёскі перамагла намеснік дырэктара па ідэалагічнай рабоце адкрытага акцыянернага таварыства Беленёва Сенінскага раёна Ірына Пранько. У номінацыі «Паспяховы старт» і «Надзея Беларускага саюза жанчын» адзначылі спецыяліста па рабоце з моладдзю Новаполацкай цэнтральнай гарадской бальніцы Алесю Каваленка. Каталіцкія вернікі ў нядзелю адзначылі Вялікдзень, самае галоўнае хрысціянскае свята. З букетам кветак і добрымі словамі ў віцебскі кафедральны касцёл Jesуса Міласэрнага завіталі прадстаўнікі ўлады. Ад імя губернатара і сябе асабіста намеснік старшыні віцебскага аблвыканкама Владзімір Цярэнціў павіншаваў біскупа віцебскай дыяцэзіі і ўсіх каталіцкіх вернікаў з Пасхай. Падчас сустрэчы ён адзначыў, што ўзаемадзеянне паміж рымска-каталіцкай царквой і ўладай у сацыяльным, духоўным і навуковым плане толькі ўмацоўваецца. Рэалізоўваюцца цікавыя сумесныя праекты. Адзін з такіх – духоўна-песенны фестываль у Паставах, якому сёлета вырашана надаць статус областного. Огромное количество прекрасных действительно органистов, огромных певцов. И самое главное, опять же, у нас есть вот этот прекрасный Камайский костел, великолепный памятник, о котором надо говорить, в который надо, чтобы ехали люди, паломники, как католики, так православные. И даже, может быть, естественно, и атеисты. Эту красоту прекрасную надо показывать. Я думаю, что мы вместе с нашим римско-католическим костелом будем это пропагандировать. Для католицкого костела у нашей краине, особливо у нашем регионе, на Витебщине створені достатково добрые умови для того, как верующие люди могли реализовать свои духовные потребы. И за это, конечно, щирая вдячність тим, хто підтримує, допомагає. Ну і з нашого боку ми кимся, конечно, наколькі можем підтримувати не тільки ось духовний бок життя чоловіка, але і некие соціальні проблеми, де костел справді має вельми великий уділ у гэтым, коли мова йде про допомогу людям потребуючим, обмежованим у своїх життєвих неких умовах. Ось тому це співпрацівництво, я думаю, що воно йде на користь нашого громадства і кожного чоловіка, який живе у нашій країні. Свята ў каталіцкіх вернікаў працягнецца ўвесь тыдзень. Гэты перыяд называецца «Актава» ад лацінскага 8. Яна ахоплівае непасрэдна саму ўрачыстасць і 7 наступных дзён. Ва ўсе дні пасхальнай актавы католікі ўдзельнічаюць у святочных набажэнствах, а таксама праводзяць разнастайныя фестывалі і кірмашы з пачастункамі і катаннем яек. У адной з галоўных кропак Віцебска па продажу ювелірных вырабаў «Ювелір Карат» стартаваў марафон зніжак. Набыць упрыгожванні па скидцы можно до 31 сакавіка. Первый витебский ювелирный магазин сети «Ювелир Карат» отмечает свой день рождения и в честь праздника объявляет о 4 финальных днях суперскидок. Только до 31 марта цены снижены на 20% на все золотые украшения, а их здесь около 2000. 30% скидка действует на украшения с лучшими друзьями девушек бриллиантами. Выбор огромен, более 1000. «Ювелир Карат» представляет линию украшений всех ассортиментных групп массового спроса из золота 585 пробы с натуральными и синтетическими вставками. Эксклюзивные изделия с бриллиантами уникальной огранки и изделия серебра 925 пробы. Напрямую сотрудничая с большинством фирм-производителей ювелирной промышленности, коллекции украшений на витринах магазина постоянно обновляются. В магазине «Ювелир Карат» изделия высокого качества исполнения по демократическим ценам, высочайший уровень обслуживания и профессионализм персонала. Магазин «Ювелир Карат» находится в самом центре Витебска по адресу улица Ленина, 1. Виктор Пралич и Кирилл Кайсберг. Новости Витебск.
Заснавальнік дабрачыннага праекта «Дабрыню стварай» абвінавачваецца ў махлярстве. Следства установила, што 23-гадовы ураджэнец Віцебска, які апошнім часам жыў у сталіцы, пры дапамозе электроннай пошты прасіў арганізацыі Віцебска і Мінска аказаць спонсарскую дапамогу дзецям, якія выхоўваюцца ў дзіцячых дамах. Для збору сродкаў малады чалавек адкрыў рахунак у філіяле аднаго з банкаў, аднак грошы на дабрачынныя мэты не ішлі. Заснавальнік праекта «Дабрыню стварай» траціў іх на уласные мэты. Необходимо отметить, что обвиняемый выбирал организации предприятия случайным образом, используя каталоги Республики Беларусь. В настоящее время в органы предварительного следствия обратилось 29 организаций, однако мы полагаем, что их число будет увеличиваться с каждым днем. У спісе арганізацый, якія пералічвалі грошы на дабрачыннасць, буйныя беларускія фірмы і банкі. Цікава, што нядобрасумленнасць заснавальніка дабрачыннага праекта «Дабрыню стварай» актыўна абмяркоўвалі ў інтэрнэце яшчэ некалькі гадоў таму. Аднак першая заява ад падманутай арганізацыі паступіла ў праваахоўныя органы толькі ў верасні 2015 года. Зараз маладому чалавеку прад'яўлена абвінавачванне за махлярства, здзейсненае ў буйных памерах. Ён заключаны пад варту. Гульня ў дабрачыннасць можа каштаваць яму да 7 гадоў пазбаўлення волі. Аб галоўных падзеях у жыцці вобласці расказваюць на сваіх старонках рэгіянальныя выданні. Абласная газета «Віцебскія весці» ў нумары за аўторак 29 сакавіка дае справаздачу з пасяджэння аблвыканкама, дзе абмяркоўвалі падрыхтоўку да юбілейнага 25-га славянскага базару ў Віцебску. Што цікавага чакае жыхароў і гасцей горада падчас правядзення міжнароднага фестывалю мастацтва ў артыкуле ў фармаце культурнай алімпіяды. «Віцебскія весці» таксама знаёміць з цікавымі і перспектыўнымі распрацоўкамі маладых вучоных, якія былі прадстаўлены на рэгіянальным этапе рэспубліканскага фестывалю моладзевай навукі «Моладзь у навуцы і вытворчасці». Работа са зваротамі грамадзян у віцебскім гарвыканкаме разглядалася на чарговым пасяджэнні гарвыканкама. Аб гэтым можна даведацца на старонках гарадской газеты «Віцебічы» ў нумары за аўторак 29 сакавіка. Навуцы перамагаць на працягу многіх гадоў вучыў віцебскіх гімнастак сусветна вядомы трэнер, ганаровы грамадзянін Віцебска і Чыкага Вікенцій Дзмітрыеў. Журналісты газеты ў замалёваным матэрыяле распавядаюць пра галоўныя вехі жыцця гэтага таленавітага чалавека з нагоды яго 85-годдзя. Прыватныя пытанні агульнага гучання. Пад такой назвай Віцебічы прапануюць азнаёміцца з праблемамі, якія агучваюць на гарачай лініі ў рэдакцыі жыхары Віцебска. Сярод іх уладкаванне дарог, алгарытм дзеяння ў сітуацыі, калі затапілі суседзі, добраўпарадкаванне тэрыторыі. Працягваем выпуск. Майстар і заснавальнік віцебскай школы акварэлі Фелікс Гумін адзначае сваё 75-годдзе. Яго юбілейная выстава разгарнулася ў мастацкім музеі. Прыхільнікі творчасці мастака зноў убачылі любімыя і дарагія сэрцу гарадскія пейзажы і партрэты вядомых асоб. Пра мастацтва, якое аб'ядноўвае людзей розных узростаў і светапоглядаў, Інна Кірыенкава. Яркость колераў, выразнасць і вытанчанасць ліній, мяккасць і плаўнасць контураў. Яго работы заўсёды пазнавальныя. Багацце тэм, разнастайнасць тэхнічных прыёмаў і маштабнасць мыслення. Усё гэта уласціва творчасці Фелікса Гуміна. Яго аўтарскі почерк не зблытаеш ні з кім. Больш за 50 гадоў мастак творыць у горадзе, які стаў для яго родным і не перастае здзіўляць гледача. Что бы художник ни писал, он пишет свой автопортрет, потому что почерк его виден во всем. Что бы он писал, бы он натюрморт или пейзаж, или другого человека, он пишет состояние своей души. Поэтому от почерка деваться некуда. Фелікса Гуміна невыпадкова называюць акварэлістам ад Бога. Менавіта ён заснаваў віцебскую школу акварэлі, выхадцы якой і па сённяшні дзень удзячныя свайму майстру і педагогу. Он классно чувствует материал, и в то же время у него есть новаторство в своем видении цвета, технологии и так далее и тому подобное. Так что я рад, что он в свои 75 лет бодр, активен, ему никогда не скажешь. Он такой и остался, честно слово. Немножко только прошло годы, а он не изменился по своей харизме, по своей такой художественному отношению к жизни.
З палотнаў Фелікса Гумена праглядваюць знаёмыя кожнаму віцебляніну вуліцы, плошчы, архітэктурныя помнікі. Яго Віцебск акварэльны. Яму мастак прысвяціў дзесяткі тысяч сваіх работ. Многія з іх падораны музеем не толькі нашай краіны. Он проводит в год 10-12 выставок своих работ, и каждую из выставок, а на них 20 работ выставляется, он дарит нашему музею. Так что у нас постоянно эти фонды пополняются. Акварэль адкрыла перад мастаком невычэрпныя магчымасці ў перадачы святла, стану прыроды, багацця фарбаў. Мабыць, таму яго гарадскія пейзажы, сакавітыя нацюрморты і выразныя партрэты такія блізкія і простыя для ўспрыняцця. Тым не менш, работы Фелікса Гумена прымушаюць да філасофскага роздуму, паколькі іх адрознівае багатая ўнутраная змястоўнасць, шчырасць і глыбіня чалавечых пачуццяў. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Хутчэй, вышэй, мацней. Другая спартакіяда сабрала на выхадных у Лужысні дзяржаўных служачых з аблвыканкама, гарадскіх і раённых выканаўчых камітэтаў, адміністрацыі раёнаў Віцебска і сельскіх саветаў дэпутатаў. Наш корэспандэнт Юлія Устінова балела за спартсменаў-аматараў і даведалася іх формулу добрай спартыўнай формы. Дэвізам другой спартакіяды дзяржаўных служачых, напэўна, магла б стаць вядомая фраза «Галоўная не перамога, а ўдзел». Не сакрэт, што не кожны з супрацоўнікаў дзяржапарата вядзе надта рухомы лад жыцця. Тым часам больш за 350 чалавек прынялі ўдзел у спартакіядзе, каб уласным прыкладам заразіць калег і блізкіх карыснай звычкай весці здаровы лад жыцця. Со спортом дружу, постоянно хожу в тренажерный зал, занимаюсь, люблю очень походы туристические, это моя жизнь. Ну а участие в спартакиаде, конечно, наверное, больше олимпийский девиз. Главное не победа, а участие. Удзел у спартакіядзе многіх натхніў знайсці час, калі не на трэніроўкі, то хаця б на заняткі фізкультурай. Команда готовилась. Настольный теннис, волейбол, дартс, стреляли. Поэтому надеемся, что покажем хороший результат. Были тренировки в течение месяца. И результат, конечно, можно сравнить после первых тренировок и после заключительных. Мы и подтянулись, и стали более подвижными, уверенными в своих силах. Падчас трэніровак і спаборніцтваў удзельнікі спартыўных выпрабаванняў заўважылі цудоўны побочны эффект. А у людей появляется интерес, она сплачивает коллектив. И самое главное, что нету равнодушия, каждый болеет за своих коллег, а это, наверное, самое главное. Вот нету безразличия того, участия. Заряд бодрости замечательный, колоссальный. И, конечно же, самое главное не подвести свою команду, потому что мы команда. Команды гулялі ў волейбол і футбол, спрачаліся ў моцы і трапнасці, кідалі баскетбольны мяч і дроцікі, стралялі з пнеўматычнай вінтоўкі. Старшыня Віцебскага аблвыканкама падзяліўся з намі уласнай формулай добрай спартыўнай формы. Встать в 5 утра, полчаса, минут 40 на занятия, привести себя в форму и уйти в свежем виде на работу. Я думаю, что наше мероприятие, это спартакиада, госуправление, действительно это тот пример красочный, что мы, госслужащие, которые находимся реально в сфере малого движения, своим примером покажем, что действительно мы тренируемся, мы занимаемся. На першай спартакіядзе Мікалай Шарснёў паказаў клас у гіравым спорце. Дарэчы, пакуль нікому з удзельнікаў не ўдалося нават наблізіцца да выніку, які паказаў у падняцці двухпудовай гіры губернатар. Сёлета лепшы вынік паказаў прадстаўнік Бешанковіцкага района. Разработали свою методику подъемов гири. 32 килограмма, 24 разного веса. Ну и 3 раза в неделю посещали спортивный зал. Наступная летняя спартакіяда дзяржорганаў абяцае быць больш масавай. Павялічыцца і колькасць спартыўных відаў. Спаборніцтвы такога кшталту не пагоня за рэкордамі, хаця, безумоўна, спартыўны азарт ёсць. Тут перамог кожны, хто ўдзельнічаў, кожны, хто за важнымі неадкладнымі штодзённымі справамі знайшоў час для заняткаў фізічнай культурай. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны, Віцебскі раён. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся і да сустрэчы.
Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў, ветер паўднёва-ўсходні, ноччу слабы, днём 5-10 метров за секунду. Тэмпература паветра ноччу -1, -6, днём +6, 11. У Віцебску без ападкаў, тэмпература паветра ноччу -2, -4, днём 8-10 цяпла.